Панядзелак у Шклоўскім раённым выканаўчым камітэце, як заўжды, пачаўся з апаратнай нарады, якую праводзіў Міхаіл Куксянкоў, першы намеснік старшыні, начальнік управлення па сельскай гаспадарцы і харчаванню Шклоўскага райвыканкама. Усе падрабязнасці глядзіце далей. Начальник отдела внутренних справ Алексей Сысоев звярнуў увагу, што зараз адна з праблем у раёне крадзяжы з банкаўскіх карт праз сацыяльную сетку. Раскрыть такія злачынствы вельмі цяжка, і на гэта ёсць аб'ектыўныя прычыны. Крайне сложно, потому что снятие денежных средств, как правило, происходит за пределами Республики Беларусь. Это Россия, Украина, а также страны Балтии и страны, скажем так, уже не ближнего нам зарубежья. При осуществлении уголовного преследования в отношении этих лиц необходимо направление запросов через Генеральную прокуратуру, необходимые документы, конвенция, которая, в принципе, заключена не со всеми странами, что, опять же, осложняет их раскрытие. На нарадзе, якая прайшла 10 лютага, начальніку раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя і галоўнаму санітарнаму ўрачу было дадзена даручэнне высветліць, каму належаць несанкцыянаваныя звалкі ў горадзе і прыняць меры па іх ліквідацыі. За мінулы тыдзень было вывезена 54 куба смецця на гарадскі полігон, дзе яго сартавалі. Але праца на гэтым не скончыцца і будзе працягнута навядзенне парадку. Дырэктар Шклоўскага льнозавода расказаў аб прынятых мерах па падрыхтоўцы сельскагаспадарчай тэхнікі да вясення полявых работ і ў цэлым гатоўнасці прадпрыемства да пасяўной. Большая частка трактароў, пагрузчыкаў прайшлі тэхнічны агляд. Ужо зараз льнозавод на 100% забяспечаны насеннем. Таксама падчас нарады начальнік аддзела па надзвычайных сітуацыях Віктор Крупенька далажыў, што 20 лютага ў раёне стартаваў адзіны дзень бяспекі, які працягнецца да 1 сакавіка і ў рамках якога пройдзе шэраг прафілактычных мерапрыемстваў як на прадпрыемствах, так і ва ўстановах адукацыі.